Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі у нашым штотыднёвым эфіры з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну, сёння у нас і для вас, як і да палітычнага аглядальніка, і як да гісторыка будзе шмат пытанняў, таму што акурат і на тую, і на другую тэму таких досыць цікавых навінаў і закідаў адбылося, таму варта іх абмеркаваць. Але пачнем мы з замежжа, не такога далёкага і для нас, а у вас так увогуле гэта не замежжа, з Германіі, дзе мы уже былі фактычна перакананыя, што канцлерам будзе абраны Мерц, і раптам сёння прыходзіць навіна, што не абралі яго. Што гэта азначае і да чаго гэта можа прывесці? Я б сказал так, такое перакананне, што сёння гэта будзе рэалізавана, яно прысутнічала вельмі моцна, там былі некаторыя такія алармісцкія выключэнні, што пачакаеце, яшчэ ніхто не ведае, як пройдзе гэтае галасаванне, ці атрымае ён належную колькасць галасоў, але ў прынцыпе это было такое галоўнае меркаванне, ну так, ужо ж кааліцыйная дамова падпісаная, склад будучага ўрада таксама вядомы. Падтрымку з кааліцыйны партнёр сацыял-дэмакраты выказаліся на сваім партыйным рэферэндуме, так бы мовіць, за новую кааліцыю. Ну што тут патрэбна такое адбыцца, каб усё не пайшло як мае быць, там уже гэтыя планы былі надрукаваны, што будзе рабіць сёння Мерц, як яно будзе выглядаць, куды ён накіруецца заўтра, паслязаўтра, іншае. Нават ужо ішла дыскусія, гаворка пра якія будуць першыя рашэнні новага ўраду. Ну а атрымалася то, чаго не тое, што чакалі, але прадказвалі рознага кшталту алармісты, якія казалі, ну пачакайце, Мерц фігура досыць кантраверсійная, пры тым, як фармаваўся гэты ўрад і хто там якія пасады атрымаў, шэраг людзей, у тым ліку і тых, якія прадстаўлены, чые інтарэсы прадстаўлены ў Бундестаге, ну і таксама розных дэпутатаў, яны, так бы мовіць, могуць быць незадаволены. І паколькі галасаванне таемнае, канешне, ёсць партыйная дысцыпліна, але галасаванне таемнае, кожны аддае свой голас, і да сённяшняга і на дадзены момант ніхто не ведае, і ніхто, я думаю, не пацвердзіць гэта, бо для чалавека, які сёння прагаласаваў супраць Мерца альбо устрымаўся з блоку ХДС, ХСС альбо сацыял-дэмакратаў, ну яго чакаюць вельмі непрыемныя наступствы ў гэтых партыях, таму гэтыя людзі, я думаю, не прызнаюцца, што яны гэта зрабілі, і ўжо ідзе дыскусія, хто гэта людзі з партыі з блоку Мерца, з ХДС, ХСС, альбо ўсё ж такі сацыял-дэмакраты, то бок пытанне застаецца адкрытым. Но вось прыйшоў вось гэты момант, ён вельмі непрыемны, гэта такая праверка на трываласць для нямецкай дэмакратыі, канешне, ўсё яшчэ не скончана, яшчэ будзе другі тур, і палітычная кар'ера Мерца, ну прынамсі на дадзены момант яна не скончана. Але сітуацыя значна ускладнілася. Верагоднасць таго, што ён атрымае ўсё ж такі у другім раўндзе належную колькасць галасоў, гэта верагоднасць вялікая. Хутчэй за ўсё тыя людзі, якія галасавалі зараз супраць Мерца альбо устрымаліся, яны вырашылі яму паказаць, што вось свае адносіны, так бы мовіць, вельмі адмоўныя, зразумела, адносіны да яго. Типа не зарывайся. Ну, прыкладна так, там яму патрэбны былі, яму не хапіла 6 галасоў, наколькі я разумею, то бок гэта невялікая колькасць людзей, якая не аддала яму свае галасы, але яны былі. Але тут узнікае іншае пытанне, і яно, напэўна, стане галоўным у адносінах да другога туру. Існуе магчымасць, прынамсі тэарэтычная, што падчас гэтага другога тура ультраправая партыя «Альтэрнатыва для Германіі», якая ведомствам па ахове Канстытуцыі на мінулым тыдні была яшчэ і прызнана праваэкстрэмісткай, што яна наўпрост прагаласуе за Мерца, што яны аддадуць свае галасы Мерцу. Яны ўжо так рабілі адзін раз не ў дачыненні да Мерца, у дачыненні да ліберальнага палітыка Томаса Кемерахя ў Турынгіі, калі ён быў абраны прэм'ер-міністрам Турынгіі з дапамогай галасоў ультраправых. Урэшце рэшт ён пратрымаўся на сваёй пасадзе толькі некалькі дзён, потым сышоў у адстаўку, і гэтым усё скончылася, але існуе сярод дэмакратычных партый у Германії
упэўненасць і такі погляд, што з дапамогай правых экстрэмістаў сёння цяпер можна афіцыйна называць альтэрнатыву для Германіі праваэкстрэмісцкай партыі, то ж ты з іх дапамогай не можаш прыйсці да ўлады, то бок гэта парушае твою дэмакратычную легітымацыю. І калі яны сапраўды пойдуць на гэты крок і аддадуць свае галасы Мерцу, і ён, так бы мовіць, пераможа з іх дапамогай, і яны таксама гэта падкрэслі, што яны аддаюць яму свае галасы, то тут узнікае сур'ёзная сапраўды праблема і дылема для самого Мерца. Ці жадае ён быць канцлерам, які быў фактычна абраны з дапамогай гэтай партыі. Пакуль, аднак, гэты сцэнарый, а ён быў бы для Германіі самым дрэнным з майго пункта гледжання, бо гэта сцэнарый палітычнай нестабільнасці, калі Мерца абяруць, але ён ўсё ж такі не пажадае быць канцлерам, то гэта шлях да новых выбараў і іншых магчымасцей, можа не новых выбараў, можа сыдзе Мерц, будзе іншая фігура, але ўсё роўна гэта час палітычнай нестабільнасці, а ў сённяшняй сітуацыі, калі трэба прымаць рашэнне для Германіі, для Еўропы, для ўсяго свету, калі ў такой моцнай адной з галоўных краінаў еўразвяза няма дзейнічага і ўрада, то гэта, канешне, велізарная праблема. Пакуль, аднак, так не выглядае. Яны патрабуюць, яны не кажуць, што яны будуць галасаваць за Мерца ў другім туры, я маю на ўвазе альтэрнатыву для Германіі. Там яны патрабуюць, каб Мерц ішоў і былі абвешчаны новыя выбары. Новыя выбары гэта ў інтарэсах гэтай партыі, калі будуць новыя выбары, то яны пераможуць. Не, у іх не хопіць галасоў, каб сфармаваць урад, гэта зразумела, але яны, безумоўна, на гэтых выбарах, калі гэтыя выбары адбудуцца, новыя выбары раптам у гэтым годзе, яны могуць перамагчы. Ось удакладняе глядач пад нікам Максім, вы бачыце руку Крамля ў падзеях вакол выбараў канцлера, ці гэта немцы самі ўсё замуцілі? Мы ж тут любім канспіралогію. Сапраўды, я тут паспрабую адказаць на гэтае пытанне як гісторык. У нямецкай гісторыі ёсць такі выпадак з рукой Крамля. Гэта перыяд канцлерства Вілі Бранта, калі сапраўды неабходныя яму галасы былі здабыты з дапамогай як не сацыял-дэмакратаў, з дапамогай Германскай дэмакратычнай рэспублікі і Савецкім Саюзам. Такім чынам, фактычна Савецкі Саюз, паколькі ён быў зацікаўлены ў тым, і ГДР, дарэчы, таксама, каб Брант заставаўся ва ўладзе, яны яму такім чынам дапамаглі. Сёння сярод навукоўцаў пануе такі погляд, што ўсё ж такі там нейкай змовы паміж урадам Федэратыўнай Рэспублікі і савецкімі ўладамі не было. Яны зрабілі гэта самі, бо ім было трэба, каб ім было больш спрыяльна, каб ва ўладзе, каб на чале ўраду заставаўся Вілі Брант. Што было гэтым разам, пытанне адкрытае. Калі мы зададзімся, што там насамрэч было, ці нейкім чынам Расія гэтым удзельнічала. Мы жывем у такія часы, што гэтае пытанне можна ўздымаць і патрэбна ўздымаць. Тут справа не толькі ў канспіралогіі. Калі мы зададзім вось гэтае знакамітае пытанне, каму выгадна, дык сёння выгадна гэта перш за ўсё альтэрнатывы для Германіі, таму яны і святкавалі гэтую паразу Мерца. І, канешне, гэта ў пэўным сэнсе выгадна Расійскай Федэрацыі. Бо Мерц на чале ўрада гэта, безумоўна, на сённяшні момант найгоршы варыянт для Расіі. З тым яго імкненнем і далей падтрымліваць Украіну, і з яго выказваннямі пра тое, што справа Украіны гэта таксама справа Германіі, і у тым ліку і гісторыя з ракетамі Таурус на тое, што яны, магчыма, будуць пастаўлены, Мерц таксама намякаў. Ды і ўвогуле ўся гэтая абстаноўка нестабільнасці, тое, што гэты ўрад пачынае, калі сапраўды у рэшце-рэшт урад будзе сфармаваны, Мерц будзе на чале гэтага ўрада, пачынаюць вельмі дрэнна. То бок яны паказалі, што ў іх у саміх ёсць супярэчнасці ўнутры партыі. Ёсць людзі і ў той фракцыі, магчыма, ў іншай фракцыі, магчыма, і сярод хрысціянскіх дэмакратаў, і сярод сацыял-дэмакратаў, якія не гатовыя былі падтрымаць Мерца. І гэта паказвае, што пэўны недавер прысутнічае. То бок пачынаюць яны ўсё роўна з вельмі дрэннага
гістарычнага моманта. Што тычыцца ролі Расійскай Федэрацыі, яшчэ раз падсумоўваючы, ну я б не скідваў гэтую гіпотэзу як нешта фантастычнае. Такое сябе, нават такое можна сёння уявіць у сённяшнія часы. Але як вы лічыце, ўсё ж таки, ну мы тут пажартавалі, што каб не зарываўся там, вот не прагаласавалі за яго, але на самой-то справе што магло выклікаць незадаволенасць аднапартыйцаў ці аднакааліцыйцаў, што яны прагаласавалі супраць мерца, чым ён не дагадзіў сваім жа? Ну, мы тут бачым на данный момент ёсць шмат спекуляцыю. Спекуляцыі. Мы ж не ведаем, хто насамрэч не аддаў яму галасы. Хрысціянскія дэмакраты сыходзяць з таго, што ў іх уласнай фракцыі такіх людзей не было, што гэта былі сацыял-дэмакраты. Сацыял-дэмакраты паўтараюць і зусім іншае, што ў нас з кааліцыйнай дысцыплінай усё нармальна. Гэта ў вас, у вашай партыі ёсць людзі, якім не падабаецца мерц, і яны яму гэта паказалі. Насамрэч магчыма і тое, і тое. І той, і ў іншай фракцыі ёсць людзі, якія відавочна мерцам незадаволеныя. Калі ўзяць фракцыю хрысціянскіх дэмакратаў, то ёсць шэраг рэгіянальных арганізацый гэтай партыі, якія не атрымалі сваіх прадстаўнікоў ва ўрадзе. То бок звычайна, калі фармуецца нямецкі ўрад, ёсць пэўная рэгіянальная прапорцыя. Напрыклад, з адной федэральнай зямлі павінны паходзіць пэўная колькасць міністраў і гэтак далей. Мерц гэты прынцып парушыў. Выразна парушыў, ён прызначаў галоўным чынам не па паходжанні, так бы мовіць, а па якасцям. Такім чынам ва ўрад патрапілі людзі, ну, якія могуць шмат каму ў гэтай партыі не падабацца. Ёсць таксама амбіцыйныя людзі ў гэтай фракцыі, якім мерц не падабаецца. Мерц палітык досыць супярэчлівы, жорсткі, у яго ворагаў хапае, ён не асабліва дыпламатычны чалавек. Калі яму нехта не падабаецца, ён паказвае гэта і паказвае досыць красамоўна. То бок і ў гэтай, і ў сваёй партыі там хапае людзей, якім ён, так бы мовіць, не падабаецца. Акрамя таго, ён выразна хоча парваць з курсам Ангелы Меркель. А сярод хрысціянскіх дэмакратаў хапае па-ранейшаму людзей, якія сімпатызуюць Меркель, якім гэты новы курс мерца не падабаецца. Што тычыцца сацыял-дэмакратаў, ну там асабліва з тых людзей, якіх лічуць так званымі левымі сацыял-дэмакратамі, якія прытрымліваюцца выразна левых поглядаў, ну для іх мерц фігура кансерватыўная, не асабліва прыемная. Так што нават там маладзёвая арганізацыя сацыял-дэмакратаў прапаноўвала падчас партыйнага рэферэндума галасаваць супраць кааліцыйнай дамовы, каб не было кааліцыі, каб не было ўраду на чале з мерцам. Так што і там пакрыўджаных хапае. Хапае сацыял-дэмакратаў, якія хацелі б атрымаць месца ва ўрадзе, месца не атрымалі. Там тыя ж былыя міністры з ўрада Шольца, нікога, за выключэннем міністра абароны Барыса Пісторыуса, нікога з гэтых міністраў мерц, прабачце, не мерц, а віцэ-канцлер, мяркуючы віцэ-канцлер Клінкбайль у новы ўрад, лідар сацыял-дэмакратычнай партыі у новы ўрад не ўзяў. То бок знайсці такі купку незадаволеных, гэта праблема і праблемай не з'яўляецца. Так што тут праблема хутчэй у тым, што іх аказалася столькі, што мерца ў першым раўндзе правалілі. Так што ён не атрымае ўсе галасы сацыял-дэмакратаў і ўсе галасы хрысціянскіх дэмакратаў, ну з гэтага сыходзілі. Не сыходзілі з таго, што сапраўды галасоў не хопіць, каб быць абраным. І гэта сапраўды упершыню ў гісторыі Федэратыўнай Рэспублікі, і тут можна толькі задавацца пытаннем, а што, напрыклад, будзе, калі і наступным разам, калі адбудзецца другі раунд, сёння яго не будзе, і гэта зразумела, што яго не будзе. Зараз правадзіць яго гэта было б вельмі эмацыянальна і можна было б нарабіць велізарных памылак, што калі ён будзе яшчэ пакуль пытанне, прынамсі я не бачыў, ён не прызначаны. І пытанне ў тым, а што будзе, калі мерц не атрымае адпаведную колькасць галасоў і ў другім раўндзе. Ці будзе яшчэ трэці раунд, альбо ён скажа, ну ўсё, прабачце, я сыходжу з палітыкі.
сыходжу з палітыкі, не атрымалася. А калі ён сыдзе, напрыклад, што будзе тады? Новая кааліцыйная дамова, новы раунд перамоваў, спроба знайсці альтэрнатыўную асобу, альбо новыя выбары, так ці інакш. Гэта час, ўжо столькі часу прайшло з выбараў. Выбары былі напрыканцы лютага, зараз май. То бок увесь гэты час Германія знаходзіцца без нармальна функцыянуючага ўраду. І гэта ўсё можа працягнуцца. І гэта, канешне, вельмі дрэнная гісторыя як для самой Германіі, для германскай дэмакратыі, ну і, канешне, для ўсяго еўразвязу. Давайте яшчэ одно пытанне, звязанае з Германіяй і сузгаданай вами альтэрнатывай для Германії закранем. Вось гэта прызнанне гэтай партыі такой экстрэмісцкай фактычна правай партыі. Што гэта азначае? Якія наступствы ад гэтага рашэння могуць быць? Ну, тут ізноў жа, гэта ж не тое, што гэтую партыю ўзялі і проста так прызналі. Ёсць адпаведны экспертны даклад ведомства па ахове Канстытуцыі. Там больш за 1000 старонак, калі я не памыляюся, 1100 старонак. Ён не апублікаваны. Гэта лічыцца нечым, гэта ўспрымаецца так вельмі дзіўна, но нічога дзіўнага там няма. Гэта ведомства па ахове Канстытуцыі, гэта спецслужба, і спецслужбы не друкуюць цалкам свае справаздачы. Часткова яна там некаторыя моманты, якія паказваюць, якім чынам яны працавалі, якая ў іх аргументацыя, гэта было паведамлена, і гэта вядома. То бок ёсць гэтае рашэнне. Міністрка ўнутраных справаў Нэнсі Фезер, якая павінна была сёння сысці ў адстаўку разам з усімі іншымі чальцамі ўраду, але паколькі мерца не абралі, яна нечакана застаецца яшчэ і далей выконваць свае абавязкі. Гэтае рашэнне, паколькі гэтая спецслужба, ну фактычна гэтая спецслужба, яна знаходзіцца пад кіраўніцтвам Міністэрства ўнутраных справаў. І яна як міністр прыняла гэтае рашэнне, агучыць менавіта зараз і паказаць, што вось такое рашэнне прынята. Гэта адно з апошніх яе рашэнняў на чале Міністэрства ўнутраных справаў. То бок гэта ўжо робіць гэтую сітуацыю, ну такой адносна спрэчнай. Што гэта значыць на практыке? Паколькі партыя прызнана праваэкстрэмісцкай, адпаведна, за ёй будуць больш уважліва назіраць спецслужбы, там розныя зусім іншыя магчымасці збіраць інфармацыю наконт яе. І таксама, канешне, узнікае пытанне, ну гэта пытанне ўжо на будучае, якое тычыцца членаў гэтай партыі, якія знаходзяцца на дзяржслужбе. Гэта тычыцца паліцэйскіх, гэта тычыцца вайскоўцаў, гэта тычыцца чыноўнікаў. Гэта ўсё вельмі сур'ёзныя пытанні. Калі паглядзець гістарычна, у нямецкай гісторыі было два выпадкі. Калі партыі абвяшчаліся, калі партыі забараняліся. Пра забарону гэтай партыі пакуль справа не ідзе. Але калі яе ўжо абвесцілі праваэкстрэмісцкай, ну, дык лагічна ўзнікае пытанне, ці не прыйшоў час яе забараніць. Забараніць яе будзе вельмі цяжка, калі нават такая спроба будзе, і Канстытуцыйны суд будзе гэтым займацца. Забараніць будзе вельмі цяжка. У Германіі адпаведнае заканадаўства, звязанае з нацысцкім мінулым гэтай краіны. Забараніць нейкую палітычную партыю, там сапраўды павінны быць вельмі моцныя доказы. І калі паглядзець на юрыстаў, тое, што кажуць юрысты, тое, што кажуць палітолагі, тыя людзі, якія сапраўды гэтай тэматыкай займаюцца, яны ставяцца да магчымасці забароны гэтай партыі вельмі скептычна. І справа тут не ў тым, што на дадзены момант гэта другая, а калі ўзяць некаторыя апросы, нават першая па папулярнасці партыя ў Германіі, гэта пытанне другаснае. Але палітычны момант, ён такі вельмі сур'ёзны. У тым сэнсе, калі будзе ісці гаворка пра тое, каб забараніць гэтую партыю, самую папулярную партыю, дарэчы, у ўсходняй частцы Германіі, калі ўжо гаворка ідзе пра гэта. Так што прымаць гэтае рашэнне будзе непроста. Для партыі гэта пэўныя абмежаванні, то бок для тых, хто будзе выдаткоўваць грошы на гэтую партыю, яны, напэўна, будуць думаць, а ці трэба гэта рабіць, бо гэтым ты
даеш грошы партыі, якая лічыцца праваэкстрэмісцкай, то бок абмежаванні і непрыемнасці для гэтай партыі будуць. Я не думаю, аднак, што гэта вельмі моцна паўплывае на рэйтынгі гэтай партыі. Што вось людзі пабачаць, вось партыю прызналі правай экстрэмісцкай, і таму я за яе больш галасаваць не буду. Я нават не выключаю, што людзі якраз такі вырашаць, што гэта рашэнне палітычна матываванае, і яшчэ больш актыўна будуць падтрымліваць гэтую партыю. Так што ці было гэта сапраўды, я б тут ўсё ж такі адну рэч удакладніў. Калі вы мяне спытаеце як эксперта, як прыватную асобу, як чалавека, які трошки ведае, разбіраецца ў нямецкай палітыкі, ці лічу я гэтую партыю праваэкстрэмісцкай, мой адказ будзе так. Гэта маё асабістае меркаванне. Я лічу гэтую партыю праваэкстрэмісцкай. Калі паглядзець з пункту гледжання палітычнага, ці было гэта сэнс рабіць менавіта на мінулым тыдні ў сённяшніх умовах, мне гэта падаецца вельмі спрэчным. І ў гэтым кантэксце, дарэчы, Фрыдрыху Мерцу падклалі пэўную свінню. Свінню у якім сэнсе? Калі сапраўды мы сябе уявім, што ў другім туры, пры другой спробе, альтэрнатыва для Германіі выкажацца за тое, каб падтрымаць Мерца, то ён атрымае галасы не толькі партыі, якую нейкія спецыялісты лічаць ультраправай, не толькі партыю, якая да мінулага тыдня лічылася часткова праварадыкальнай. Не, ёсць афіцыйная характарыстыка з боку ўрада, як з боку ведомства па ахове Канстытуцыі, я маю на ўвазе, як партыі праварадыкальнай. І ці пажадае чалавек, які прэтэндуе на пасаду федэральнага канцлера, быць абраны з дапамогай галасоў праварадыкальнай партыі, у мяне тут ёсць вялікія пытанні. Так што калі вы мяне сёння спытаеце, ці я упэўнены на 100%, што Фрыдрых Мерц стане наступным канцлерам Германіі, не, на 100% я не упэўнены. У мяне была упэўненасць недзе перад гэтымі выбарамі на ўсё ж такі процентаў 95-98, што яго абяруць. Ну, а зараз, я б сказаў бы так, на 70%, я думаю, што ўсё ж такі стане канцлерам, але ёсць сур'ёзныя пытанні. Вось так, вось і вер пасля гэтага сацыялогіі. Гэта па матывах нашай учорашняй размовы з прафесарам Вардамацкім. Давайте да беларускіх тэмаў звернемся. Таксама сёння прыйшла навіна, з вясна пра гэта паведаміла, што на Ніну Багінскую, можна сказаць, культавую асобу у руху дэмакратычным незалежніцкім беларускім завялі крымінальную справу. І гэта тое, што на чалавека, які выказвае так адкрыта сваю пазіцыю, як спадарыня Ніна, завялі крымінальную справу, здавалася б, нічога дзіўнага. Нават узрост для сённяшніх карнікаў лукашэнкаўскіх гэта не падстава нейкую справу не распачынаць. Але мы прыгадваем, што Лукашенко ж нібыта сказаў: не чапайце яе. І як гэта цяпер выглядае? Змяніліся часы, прычым это ўсё робіцца неяк там напярэдадні гэтага парада перамогі, сустрэчы, нейкія тут нібыта перамовы з ЗША і гэтак далей. Для чаго гэта робіцца? Тое, што я зараз бачу і назіраю, ёсць шэраг вельмі актыўных, радыкальных прарасійскіх актывістаў, іх няшмат, якія знаходзяцца ў Беларусі, якія у сённяшніх умовах імкнуцца ціснуць на рэжым Лукашэнкі, будучы ўпэўнены ў расійскай падтрымцы, і праводзіць свае ідэі, праводзіць свае погляды. Тут можна і ўзгадаць Ольгу Бондараву, і ўсіх тых, хто вакол яе прысутнічае. З боку лукашэнкаўцаў была спроба, так бы мовіць, гэтую гісторыю з Бондаравай скончыць, калі яна апынулася за кратамі, правяла там пэўны час, і, напэўна, там яна павінна была атрымаць месседж, што калі ты не будзеш гуляць па правілам, падтрымліваеш ты Расію, не падтрымліваеш ты Расію, але не пераходзь пэўныя чырвоныя рысы. І
ёй гэты месседж, як мне падаецца, быў да яе даведзены. Яе дзейнасць, аднак паказвае, што яна гэты месседж асабліва не зразумела. Таму там з яе боку і ідуць гэтыя атакі, яны працягваюцца, яны шукаюць в беларускай уладзе нацыяналізм і іншае. Гэтыя абвінавачанні там ідуць. І тая ўся дыскусія, якую мы назіраем апошнім часам вакол георгіеўскай стужкі ў Беларусі, гэта гісторыя, яна штучная. Гэта тое, што прыйшло ад гэтых актывістаў у Расію, і з Расіі пасыпалася на галаву Лукашэнкі, які нават мусіць зараз апраўдавацца і паказваць і ўздымаць тэмы, якія яму вельмі непрыемныя. Цяпер вось я падыходжу ў гэтым кантэксце да справы Багінскай. Багінская гэта сапраўды сімвал чалавека, які чалавек, які пратэстуе ўжо на працягу неверагоднай колькасці гадоў, і якога звычайна, і Лукашенко сам пра гэта казаў, не чапаюць. То бок гэта пратэст, да якога яны прызвычаіліся. Гэта той пратэст, які ім асабліва не перашкаджае. Гэта такі пратэст для з іх пункта гледжання на фальклорным узроўні. Ну, ёсць такая жанчына ў гадах, якая пратэстуе, якая там выходзіць. Ну, хай сябе выходзіць, гэта не праблема. Але ў сённяшніх умовах ім трэба прадэманстраваць, знаходзячыся вось пад гэтым ціскам з боку Расіі, і гэтыя перманентныя атакі з боку Бондаравай і атачэння, якія разлічаны пераважна на расійскую аўдыторыю, у такіх умовах трэба нешта прадэманстраваць. Трэба прадэманстраваць, не, мы тут з нацыяналістамі разбіраемся вельмі хутка, мы тут нічога не дазволім. Ну вось таму, мне падаецца, ў гэтым кантэксце і быў зроблены адпаведны крок. Для Бондаравай і атачэння, я ўсё ж такі думаю, ўсё выглядае не вельмі добра. Не вельмі добра ў тым сэнсе, што да 9 іх ніхто чапаць не будзе. Гэта Лукашэнку не патрэбна. Не патрэбна, каб тут з'явіліся навіны пра тое, што ў Беларусі затрымліваюць прарасійскіх актывістаў, тых, хто выступае сапраўды за Расію, поўнасцю падтрымлівае Расію. Не, яму гэта не патрэбна. Таму да 9 нічога не будзе. Я думаю, самае цікавае ў двукосі для гэтых людзей пачнецца пасля 9. Што тычыцца перспектываў справы супраць Багінскай, то ў гэтым канкрэтным выпадку я хутчэй аптыміст. Я думаю, што гэта мае фармальны характар, яны гэта завялі, каб прадэманстраваць у якасці сімвала, пасля гэта ўсё будзе спушчана на тармазы. Я не думаю, што там нешта сур'ёзнае і непрыемнае ў выніку будзе. Прынамсі, я хачу думаць, што гэта будзе так. Ну, таксама вельмі хочацца пра гэта думаць, асабліва з улікам таго, што даволі давно не першая справа ўжо супраць спадарыні заведзеная. Ну і ўсё ж такі ўзрост, не той узрост, што трэба у лукашэнкаўскіх катавальнях, у турмах там праводзіць час і страчваць рэшткі здароўя. Давайте яшчэ звернемся да адной справы Зянковіча з яго вызваленнем і гэтым вызваленнем асобным, а не разам з першай групай, якую вывез Крыстафер Сміт. Ну і ўвогуле, што яго рыхтавалі да вызвалення, як ён расказвае, адкармлівалі і гэтак далей. Што вам бачыцца, з чым вам падаецца цікавае вось гэтае вызваленне і перадача Зянковіча адміністрацыі Трампа? Тое, што Зянковіча не перадалі адразу, гэта паказвае, што ўвесь гэты час там шлі нейкія перамовы. Лукашенко хацеў пакінуць Зянковіча, так бы мовіць, на апошняе, паколькі я не думаю, што яго такая, не ведаю, ці засталіся ў яго ўвогуле яшчэ грамадзяне Злучаных Штатаў, якіх можна было абмяняць. Тут жа відавочна, што амерыканцаў, сённяшнюю адміністрацыю цікавяць відавочна грамадзяне гэтай краіны. Тыя людзі, якія асуджаны па Беларусі па палітычным артыкулам і якія не маюць дачынення да Злучаных Штатаў, або нават не тое, што не маюць дачынення да Злучаных Штатаў, не маюць амерыканскага грамадзянства, бо, як вядома, за кратамі знаходзяцца былыя супрацоўнікі Радыё Свабода, людзі, якія працавалі на амерыканскую радыёстанцыю.
но пакуль не бачна, каб урад Злучаных Штатаў цікавіў іх лёс. Ну, пра што тут можна казаць, мы ж ведаем пра стаўленне гэтага ўрада да радыёстанцыі «Свабода, свабодная Еўропа». То бок з Янковічам Лукашенко хацеў пагуляць, хацеў атрымаць нешта істотнае, нешта сур'ёзнае. Ну, як вядома, і артыкул у яго быў крымінальны своеасаблівы. Таму гэта ўсё так працягвалася. Мы, калі паглядзець на іншыя краіны, дарэчы, вызваленне амерыканскіх грамадзянаў для Трампа з'яўляецца вельмі важным пунктам. Ён яго падкрэслівае, каб прадэманстраваць сваю магутнасць. То бок беларускі кейс альбо беларускі кейс, расійскія кейсы і беларускія кейсы гэта ж не выключэнне. Яны таксама змагаюцца з амерыканскіх грамадзянаў у розных краінах свету. Напрыклад, калі не памыляюся, каля 30 грамадзянаў Злучаных Штатаў былі вызвалены ў Кувейце. І, дарэчы, вызваленне шэрагу 10 чалавек, калі я не памыляюся, з амерыканцаў з кувейцкіх турам, яно супала з вызваленнем Янковіча. І было гэта яшчэ ў мінулым месяцы, у апошні дзень 30-го. Тут можна сабе ўявіць, што амерыканцы паставілі пэўны дэдлайн, і таму гэта пытанне было вырашана да 1 траўня. Магчыма, што так. Ці атрымаў нешта беларускі бок, ці не, пытанне адкрытае. Я думаю, што бліжэйшым часам па ўскосным дадзеным мы даведаемся. Просто Лукашенко не той чалавек, які пагадзіўся, як мне падаецца, аддаць Янковіча просто так, ці зрабіць новую інвестыцыю. Вось калі паглядзець гэта ўсё, як яно развівалася, то вось тыя людзі, якія Кузнечык, і я не памятаю, на жаль, прозвішча жанчыны, якая была вызвалена яшчэ на пачатку года, гэта, магчыма, была пэўная інвестыцыя з боку Лукашэнкі у беларуска-амерыканскія стасункі, у паляпшэнне стасункаў са Злучанымі Штатамі. Тое, што было з Янковічам, мне цяжка ўявіць, што Лукашенко вырашыў працягваць рабіць нейкія інвестыцыі. Магчыма, ён нешта канкрэтнае за Янковіча таксама атрымае. Гэта выглядала больш лагічна. Што тычыцца стаўлення да Янковіча, што прывесці яго ў адпаведны выгляд, ну гэта савецкая стратэгія. Прабачце, не стратэгія, гэта савецкая традыцыя. Яны так працавалі, калі яны выкідвалі савецкіх палітвязняў, бо яны ведалі, што гэта будзе гучна, што гэта заўважаць, і асабліва на захадзе будуць глядзець на тое, як ён выглядае. Савецкія часы, калі чалавек выйшаў з савецкай турмы, а выглядалі яны звычайна жахліва, то адразу на захадзе ўздымалася дыскусія, вось традыцыі савецкага гулагу. Як у сталінскія часы абыходзіліся, так і працягваюць абыходзіцца ў брэжнеўскія часы. Брэжневу гэтая дыскусія не падабалася, таму яны па магчымасці сачылі за тым, каб вязні, якіх абменьвалі, якія з'язджалі на захад, каб яны выходзілі не ў самым жахлівым стане. Ім не заўсёды гэта атрымлівалася, дарэчы, там у шматлікіх выпадкаў гэтыя абмены праходзілі вельмі хутка, і яны у іх не атрымлівалася там зрабіць нешта, каб вязні выглядалі трошки лепш, не такімі схуднелымі і іншае. Ну, у выпадку з Янковіча у іх быў час. Таму пакуль там ішлі розныя перамовы, яны разумеючы, што так ці інакш ім прыйдзецца гэтага Янковіча вызваліць, яны яго падкармлівалі, напэўна, і умовы ўтрымання ў яго былі трошки лепшыя. Так што тут нічога надзвычайнага няма. Магчыма, Лукашенко сыходзіў з таго, што Трамп пажадае сустрэцца з Янковічам, таму ўжо не павінен ён быў выглядаць так зусім жахліва. Ці сустрэнецца, дарэчы, ці не сустрэнецца, пытанне адкрытае. Вось учора Трамп сустрэўся, не бачу, сустрэўся ці не было абвешчана, што ён меркаваў сустрэцца з грамадзянкай Расіі Злучаных Штатаў, якая была вызвалена, якая знаходзілася ў Расіі за кратамі за данаты ВСУ, яе вызвалілі, абмянялі, прайшоў месяц, Трамп з ёй сустрэўся. Магчыма, і сустрэнецца з Янковічам. Напэўна, апошняе, што я хацеў бы яшчэ падкрэсліць у выпадку Янковіча, гэта абыходжанне з ягоным беларускім грамадзянствам. Калі мы ўзгадаем усю гэтую гісторыю, калі яго затрымлівалі, там гэта сапраўды падкрэслівалася, што яго беларускае грамадзянства, што яго амерыканскае грамадзянства. Вось акцэнт на тым, што ён
перш за ўсё замежных грамадзянінаў двукосе, гэтага не рабілася. А вось што мы бачым зараз? Канешне, афіцыйная прапаганда яна мусіла рэагаваць на паведамленні, якія тычацца Зянковіча. Дык вось калі вы звернецеся да гэтых публікацый, вы там заўважыце адзіну вельмі цікавую акалічнасць. Акцэнт робіцца менавіта на ягоным амерыканскім грамадзянстве. Тое, што ён адначасова з'яўляецца грамадзянінам Беларусі, гэта выносіцца за дужкі. З пункту гледжання беларускай дзяржавы ён перш за ўсё не амерыканскі грамадзянін, ён грамадзянін беларускі. То бок рэжым Лукашэнкі, вызваліўшы Зянковіча і накіраваўшы яго ў Злучаныя Штаты, яны накіравалі не толькі грамадзяніна Злучаных Штатаў, яны накіравалі і грамадзяніна сваёй краіны. Так што падкрэсліваць гэты момант, што ён не толькі, так бы мовіць, амерыканец, яны гэта ім незручна, інакш тебе прыйдзецца тлумачыць. Вось прэзідэнт Трамп умяшаўся, і ты вызваліў чалавека, які з'яўляецца у тым ліку і грамадзянінам тваёй краіны. Ну гэта Лукашэнку не падабаецца, таму гэтай тэмы няма. Ну так, шмат можа быць цікавага ўжо стала как бы зразумела, хаця шмат чаго і не зразумела по-ранейшаму, хоць Зянковіч даў ужо сваё першае інтэрв'ю нашим калегам з нашай Нівы. Ну прынамсі стала зразумела, што тая тэза, якая пэўны час гучала і выклікала шмат эмоцый про тое, што нібыта яны тады у Москву паехалі под гаранты палітыка Вольгі Карач, яна апынулася няпраўдай. Хто запусціў гэтую тэзу, трэба пашукаць, дарэчы, каб разабрацца, але прынамсі у гэтым пытанні хаця б кропкі над «і» пастаўленыя. Як сказаў Зянковіч, Вольга тут ні пры чым, што в прынцыпе не можа не радаваць. Але як вы... Да. Падаецца, калі дазволіце яшчэ адзін вельмі важны момант у гэтым кантэксце. Калі ўвогуле гаворка зараз ідзе пра справу Зянковіча вызвалілі, ён у цэнтры ўвагі, тут усё слушна, мы не павінны забывацца пра лёс Александра Фядуты. Безумоўна. Бо яны праходзілі па адной справе, і Рыгор Костусеў таксама ў гэтым кантэксце. І што мы бачым на дадзены момант? У дачыненні да Костусева праявіў Лукашенко, ну, назовем гэта так, пэўны гуманізм. Чалавек з вельмі сур'ёзным захворваннем знаходзіцца на волі, калі гэта можна ўвогуле казаць пра волю. Зянковічу ў пэўным сэнсе пашанцавала, бо ў яго ёсць амерыканскі пашпарт, і амерыканцы свайго грамадзяніна выцягнули. Фядута, наколькі я разумею, гэта не апошні, не памятаю, я шчыра кажучы, акалічнасці гэтай справы, але ён праходзіў па гэтай справе, ён асуджаны за тое самае, што і астатнія. Ён у гэтай так званай змове быў заўсёды прадстаўлены такой жа важнай фігурай, як Зянковіч. Ён застаецца па-ранейшаму за кратамі, і на дадзены момант, на жаль, не выглядае так, што ў яго ёсць рэальныя перспектывы апынуцца на волі. Насамрэч, было б ужо лагічна ў гэтым кантэксце, калі вы адпраўляеце ў Злучаныя Штаты Зянковіча, ну дык адпраўце разам з ім не ў Злучаныя Штаты, за межы Беларусі і Фядуту. То гэта прадэманструйце аднолькавае стаўленне, але не нейкія палітычныя гульні. Ну вось у выпадку Зянковіча палітычныя гульні прывялі да вельмі плённага выніка для яго самога. Яго вызвалілі, ён, напэўна, ўжо ў Злучаных Штатах знаходзіцца, наколькі я разумею. Так. Фядута па-ранейшаму знаходзіцца за кратамі. Як вы лічыце, вот все ж таки сітуацыя з Зянковічам, гэта сведчанне таго, ну, зразумела, што пэўныя, як сказаў учора Пенькоўскі, тэхнічныя перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам працягваюцца, але наколькі ёсць чаканні далей ад гэтых перамоў? Будзе нейкі працяг, як вы думаеце? Тут пытанне таго, што цікавіць яшчэ амерыканцаў і што можа прапанаваць Лукашенко.
Гэта што тычыцца вось гэтага трэку. Зразумела, што амерыканцаў, ну, прынамсі, было б вельмі дзіўна, калі б ім раптам зацікавіла дэмакратызацыя Беларусі, лёс іншых палітзняволеных. Я думаю, што ў гэтым сэнсе справа Зянковіча, калі не з'явяцца новыя амерыканскія грамадзяне, гэта кропка у гэтай гісторыі. Што можа быць яшчэ? Я мяркую, што Лукашенко ўсё ж такі нешта ад амерыканцаў хутчэй за ўсё атрымаў. Ну, цяжка, мне вельмі цяжка ўявіць, што Лукашенко бы аддаў такую фігуру, як Зянковіч, не атрымаўшы за яго нічога. Што тычыцца нейкіх працягаў, увогуле паляпшэння стасункаў, збліжэння паміж Мінскам і Вашынгтонам, то тут галоўны кантэкст не беларуска-амерыканскі, тут галоўны кантэкст расійска-амерыканскі. Калі будзе пэўнае збліжэнне паміж Трампам і Пуціным, калі ў іх будзе супольная дзейнасць, калі ў іх будзе нармалізацыя стасункаў, ну, тады і палепшацца адпаведным чынам і стасункі паміж Мінскам і Вашынгтонам. Тое, што там Лукашенко можа іграць нейкую гульню без дапамогі Масквы альбо адрознаў ад Масквы, я ў гэта не веру. Я думаю, што і гэтыя ўсе перамовы, якія там шлі з амерыканцамі наконт Зянковіча, я думаю, што тут прынамсі ў гэтым выпадку Лукашенко атрымліваў з Расіі кансультацыі і дапамогу драматычную. Ну і на завяршэнне коротко, на папярэднім нашым стрыме вы не выключылі таго, што, ну, прынамсі казалі пра тое, што вялікая спакуса будзе ў Зеленскага у УСУ ўсё ж таки 9 траўня, там якіх пару добрых дронаў, каб даляцела да Масквы, да Чырвонай плошчы і гэтак далей. Сёння ўжо канкрэтна маючы пацверджанне, што там будзе Сі Цзіньпінь, што там будзе, ну, Лукашенко, ладно, там іншыя там дзеячы, лідары, там тыя ж самыя еўрапейскія, Вучыч, Фіца, ці гэтая, ну, как бы спакуса застанецца? Я думаю, спакуса по-ранейшаму застанецца. Іншае пытанне, ці будуць там такога кшталту спробы. Усё ж таки, я думаю, што у дачыненні да параду Чырвонай плошчы хутчэй за ўсё Украіна на нейкія крокі не пойдзе. А вось што тычыцца іншых магчымых ваенных аперацыях у розных частках Расійскай Федэрацыі, што там, напрыклад, тычыцца мяжы і Белгарадскай вобласці, Курскай вобласці, вось тут неверагоднасць падаецца больш высокай. Ну і зноў жа, тут сітуацыя такая, яна змяняецца кожны дзень. Пакуль тое, што мы прынамсі чулі ад Трампа з гэтым трохдзённым перамірам, тое, што ён казаў учора, ён, канешне, можа змяніць сваю пазіцыю, гэта хутчэй не самы лепшы фон для Украіны, каб правесці нейкія аперацыі на Чырвонай плошчы. Ну, але магчыма, што ў украінскага кіраўніцтва, як палітычнага, так і ваеннага, зусім іншая логіка. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Нагадаю, што у нас у штодзённым рэгулярным эфіры быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Ну і на завяршэнне ўсё ж таки нагадываю яшчэ раз пра неабходнасць падпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Сачыце, атрымліваю вялікае задавальненне ад таго, як з гумарам падае спадар Александр навіны міжнародныя і унутраныя. Раю вам чытаць, бо сам гэта раблю заўсёды з задавальненнем. Ну і не забывайце пра YouTube канал Еўрарада і наш новы YouTube канал Навокал. Ставьте свае падабаечкі, подписывайтеся, націскайце на званочак, каб нас не пропусціць. Ну і безумоўна расшырвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і зайдзіце ў апісанне нашага стрыма, там ёсць некалькі збораў, на наш погляд вельмі важных. Калі у вас ёсць такая магчымасць, калі ласка, падтрымайце збор на летнік для дзяцей палітвязняў, для беларускіх ваяроў, ну і для дзяцей, для людзей з інваліднасцю, ахвяраў палітычных рэпрэсій. Дзякуй вялікі яшчэ раз, спадар Александр, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве. Сябры, праект «Беларусь Тумораў» яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыя, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.